Прабачце мне, но ў мяне ад хвалявання сеў голас. Гэтыя знакамітыя словы Владимира Караткевича на святкаванне яго 50-годдзя я быў пачуў раней, чым разгарнулася шырокая сфера і гісторыя інтэрнэта. Не помню дзе, але гэта відэа, магчыма, паказваў нехта ў запісе сярод студэнтаў філфака, і яно мяне моцна ўразіла. Тады я ўбачыў быў чалавека, дастаткова звыклага майму воку, падобных людзей я ведаў, я зразу прачытаў у ім чалавека шляхетнага, напрыклад, як мой сусед. Сусед выглядаў яшчэ больш шляхетным, далікатнага, тонкай душы. Але тады мне кінулася ў вочы маладому яго невялікае здароўе гэтага чалавека і не вельмі добры фізічны стан. Шмат хто з маіх равеснікаў прыйшоў да беларушчыны праз творы Караткевіча. Нездарма самым вядомым блокам у творчасці Владимира Караткевича з'яўляецца блок пра паўстанне Кастуся Каліноўскага, а таксама пра цёмны час пасля паўстання. Скажу праўду, калі засведчу, што больш як 5 чалавек сярод маіх знаёмых полюбілі Беларусь і беларускую гісторыю, пачытаўшы кніжку «Каласы пад сярпом тваім». Сярод гэтых людзей ёсць як хлопцы, так і дзяўчаты, якія ўжо з'яўляюцца сталымі мужчынамі і жанчынамі, і, спадзяюся, калі маюць дзяцей, лёгка перадаюць сваім дзецям любоў да нашай радзімы. Але на мяне у 11 класе асаблівым рэвалюцыйным творам для мяне быў твор аповесць «Зброя», на якія неяк, скажем так, натрапіў нібыта як выпадкова, як кажуць, прымыслічна па-славянску. І гэты твор мяне ўразіў быў да такой ступені, што я яго студэнтам перачытаў на другім курсе быў. Этот твор, які тычыўся того ж перыяда і тых жа герояў «Каласоў пад сярпом тваім», але, як сам казаў Караткевіч, з'яўляецца адгалінаваннем ад рамана «Каласы». Таксама ёсць апавяданні Паляшук, «Сіняя-сіняя» і Кастусь Каліноўскі. Я лічу, што ў наш час тэма паўстання Кастуся Каліноўскага павінна найбольш асвятляцца, успамінацца і успрымацца хаця б так адэкватна, як гэта ўспрымалася Владимиром Караткевичам. Таму што за апошні год, і гэта нездарма, стала модна, гэта пачалося намнога раней, першыя атакі масіраваныя пашлі з 2015 года, з тых так званых выбараў. Я помню, інфармацыйнай прасторы былі цэлыя хвалі, сумненняў, а хто ж такі Кастусь Каліноўскі і так далей. Для Караткевіча, сына былога Мсціслаўскага княства, ніякіх сумневаў не было. І на тэлебачанні, на беларускім тэлебачанні савецкім у 1981 годзе ён лёгка і проста даносіў ісціны ўспрыняцця значэння магнатэрыі для гісторыі, у тым ліку і найперш беларускага народа. Таму што, скажем так, працэс затаптывання нашай гісторыі, працэсы абылгання, нівелявання, забоўтвання, скажем так,
нашай гісторыі ён ішоў, ідзе і ісці будзе, пакуль існуе расійскі рэйх. Як высветліўся паслей, Караткевіч сапраўды шляхетнае паходжання па маці. Вось, маці Уладзіміра Караткевіча на прозвішча Грыневіч. Это шляхетнае ўсходнебеларускае прозвішча Мчыслаўскае княства. І Караткевіч тое, што мог дакапацца ў савецкі час, дакапаўся да продка ў 1551 годзе. Бацька Караткевіча са служывых людзей, магчыма, шляхетнае карэнне таксама мае. Але яшчэ раз кажу, такіх людзей, як Караткевіч, я ведаў змалку. Мой сусед быў намнога далекатнейшы, выглядаў, па крайней мере, я не ведаў Караткевіча добра, але як бы гледзячы на яго постаць, на яго вобраз этого чалавека, далекатнейшы і больш, скажем так, як вам сказаць, яскрава выпечана шляхетны, чым Караткевіч, хоць ніколі не быў ні літаратарам, ні рэжысэрам, ні паэтам, а быў звычайным слюсарам, а пасля начальнікам рэм-майстэрні у Калагасе, скажем так. Але гены пальцам не задушыш. Гэты чалавек чытаўся. І я вельмі шкадую, што ў дзяцінстве я не мог убачыць гэтага Караткевіча, яго собскі вобраз, фатаграфія гэта... Цяпер я па фатаграфіях магу счытваць гэты вобраз, а тады яго счытаць не мог. І я думаю, што цяпер, у прынцыпе, час складаны, карэнні адарваныя, высушаныя, але ёсць інфармацыйныя рэсурсы і так далей, і дзеці могуць проста убачыць, як жывога, даўна сышоўшага ад нас чалавека, яго прыгажосць, яго беларускую шляхетнасць, незвычайнасць этого чалавека, такую тонкасць этого чалавека. І проста ад гэтага ўжо, ад, скажем так, ад яго святла яго душы захапіцца яго творчасцю наадварот, а не так, як я ад слова прыйшоў да вобраза, скажем так. І шмат іншых так людзей дайшлі да Беларусі праз Караткевіча. Шмат для каго Караткевіч у маім пакаленні, трохі старэйшых, трохі маладзейшых, быў тым мастком, які перавёў нас праз цемру бальшавіцкай ненавісці да нас, бальшавіцка-маскоўская ненавісць. Што яшчэ хацеў я сказаць, што першыя, канечне, творы Караткевіча, якія я пачытаў, это былі казкі, прычым першае ж выданне у цвёрдай вокладцы ягоных казак. Да слова скажу, моя бабуля, матчына маці, любіла скупаць кніжкі, хоць дзяцей шмат на той момант уже было, і яна давала кніжкі першых выданняў, пісьменнікаў адлігі і так далей. Чортаў скарб, я помню, з маці разам чыталі яшчэ да школы. Яна мяне прымушала чытаць, сказала, ты навучыўся да школы чытаць, дык чытаю слых. Я вычытаў чортаў скарб, ён такі быў для мяне хорар дзяціны, страшна было гэта чытаць, беларускае слова. Некаторыя незвычайныя словы былі нязвыклыя для майго ўспрыняцця беларускай мовы, скажем так. Пачынаў Караткевіч як паэт, і паэзія, усе яго творы пранізвае, ва ўсіх ягоных празаічных творах ёсць паэтычныя ўстаўкі. Вось. Гэта такі цудоўны быў чалавек, які значэнне ў гэты час, якога перацаніць цяжка. Ён і забаўляў чытача, і пужаў чытача, і казаў яму казкі, а паміж казкамі і забаўкамі казаў шмат праўды. І, ў прынцыпе, у ягоных творах нічога акром праўды і нема, таму што казкі там не прыводзяць да змана, а проста ўпрыгожваюць твор. Шляхетны падыход.
да слова, скажем так. На філфаку мы ўсе як адзін, з намі згаджаўся і выкладчык Верабей, якога я ўспамінаю, хадзіў нават да яго, калі сам быў на 4-м курсе, да другакурснікаў хадзіў, каб з ім пагутарыць. Адназначна згаджаліся, што смерць, дастаткова заўчасная смерць Караткевіча, гэта, в прынцыпе, забойства. Такія ж думкі выказваў Зянон Станіславович Пазняк, по-моему, у артыкулах у 2012 годзе, прыводзячы прыклад, альбо, як моя бабуля казала, прыкладаючы усходньонямецкага паэту, якога, скажем так, паступова забіваў агент Штазі некалькі гадоў. Мы былі ўпэўнены, што Караткевіча без пары звялі са свету, таму што казаць у 80-м, у 81-м, у 78-м годзе тыя словы, якія зафіксаваны і ў свабодным доступе ёсць у Ютубе, гэта было, па-першае, мужна, па-другое, гэта было амаль смяротна для, скажем, гэтага НКВДшны КГБшна кубла, якое і кіравала альбо спрабавала кіраваць рэспублікай. Ну, як найменей верхаводзіла нейкімі элітамі, спрабавала весці рэй і вырашаць палітыку рэспублікі, то казаў, усякія подласці тварыць і так далей. Таму што яны былі ўпэўнены, што до 80-го года яны убачыць апошняе беларуса, а беларус толькі пачаў прасынацца ў гэты час. Чаму? Таму што яшчэ не былі адрываны карэнні. Беларусу лёгка было праснуцца ад гаючай вады, добрага слова, якое выліваў на гэтыя вот кветачкі душ нашых вялікі чалавек Владзімір Караткевіч, таму што карэнне было яшчэ не адсечанае, не высахшае. Цяпер час горшы, але з другого боку і час лепшы. Пакуль што ёсць шырокі доступ да правільнай інфармацыі, і пры здаровым успрыняцці гэта інфармацыя можа вельмі паўплываць на чалавека. Дзякую за ўвагу, пішыце каментарыі, дзякую менавіце за тое, што ёсць магчымасць сказаць сваё няўмелае, худое, скажем, слова наконт легендаў Беларусі, легендаў не толькі літаратуры, але і змагання, палітыкі і іншага. Дзякую за ўвагу, жыве Беларусь!